Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Абмяркоўваць мы сённяшнія падзеі будзем з маім госцем, прадстаўніком па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзімам Кабанчуком. Добрый дзень, спадар Вадзім. Добрый дзень, спадар Зміцер. Так і хацелася вас адразу назваць міністрам обороны. Як вы ставіцеся да ось таких гучных, я не ведаю, назваў? Калі арганізуем міністэрства, тады буду да гэтага адэкватна ставіцца. Пакуль што ўспрымаю гэта як жарт. Арганізуем міністэрства, гэта як? Это павінен быць свой такі будынак грунтоўны, там сакратарша, кава-машына, кабінет для перамоваў. По функцыяналу. Толькі по функцыяналу. Он можа быць і в андэграундзе, скажем так, але выконваць сваю місію. Прыгожае слово в андэграундзе. Добра, спадар Вадзім, мы з вами сустракаліся буквально напярэдадні вашай паездкі ў Вільню, напярэдадні канферэнцыі, і, як кажуць, нішто не прадвішчала беды. Вось гэтае прызначэнне. Як ввогуле адбывалася гэтае рашэнне? Ці лёгка яно вам давалася? Ці шмат было там нейкіх там парадаў, кансультацый? То есть вот як вы на гэта пайшлі? Я чалавек каманды, і для мяне была зразумела прапанова раней, але да апошняга моманту з таго, што я магу сказаць, скажем так, сітуацыя была не вырашана, і таму я не мог нічога папярэдня казаць ці каментаваць, і як оно склалось, так і склалось. Для мяне гэта чарговы этап шляху павяртання на Беларусь. Але ўсё ж таки гэта было рашэнне канчатковае было прынята вот яшчэ ў Кіеве, там седзячы у штабе палка Каліноўскага, там ці па дарозе, ці ўжо седзячы на канферэнцыі, калі канчаткова? То, што трэба было туды камусьці заходзіць, я пра гэта казаў яшчэ летам 22-го году, калі ствараўся гэты кабінет. Але тады я прыняў рашэнне, якое там умоўна падзяляла частка камандавання палка, і в прынцыпе в рамках такой карпаратыўнай дысцыпліны туды не зашоў палкавы прадстаўнік. Потым, калі прайшоў уже пэўны час, некаторыя рэчы сталі на відавоку, стала зразумела, што чамусьці жаданні рэжыма з моманту нашага стварэння супадаюць з жаданнямі і дзеяннямі некаторых людзей, скажу пакуль абцікаема. А жаданні і намаганні рэжыма былі такія: не даць зблакавацца вайсковай кампаненце з грамадска-палітычнай. Але глядзіць, спадар Вадзім, просто вот паглядзець на гэтую сітуацыю, я памятаю, што пэўны час, былі, скажем так, напружаныя пэўныя адносіны паміж добраахвотнікамі. Я не буду там канкрэтна называць там штабам, палком, там ці яшчэ кім, але паміж добраахвотнікамі і тым жа самым офісам, дэмсіламі цывільнымі, умоўна кажучы. Нешта там выказваліся прэтэнзіі, а вы там мала задонацілі, а вы там нешта там не пералічылі. Яны сапраўды былі, ці это былі там нейкія персанальныя ад некага асобнага, ці былі ва ўсіх там добраахвотнікаў, скажем так, неразуменне дзеянняў з палітычнага крыла дэмсіл? У нас в полку розныя людзі з рознымі поглядамі, в тым ліку і на інстытуты беларускай апазіцыі. І таму там былі розныя меркаванні. Каждый добраахвотнік — гэта асабістасць, ён мае права выказаць сваю пазіцыю. Шмат хто з іх гэта і робіць. Я лічу, гэта нармальна. Потому что все ж таки у нас не некая закрытая, жесткая армейская структура, где тебе просто за некий пост там в Фейсбуке, ці интервью, ты будешь просто там жестко покараны. Наконт того, что нам бракуе дапамогі, гэта звычайная армейская логіка, калі война — это такая черная дырка, якая просто, в якой возникают ресурсы.
розныя, і іх надо заўсёды багата. Ось. Ну, я люблю прыводзіць прыклады з гісторыі, скажу так, што сталінскі гітлераўскі рэжым, которые были до 41-го года сябрукамі, і они там разом збірались бомбіць капіталістаў, нават плакацікі там выпускалі, як там лётчык нямецкі і савецкі ручкаюцца над Лондоном капіталістычным. Потым прынимали дапамогу і ад капіталістычнага Лондона, і ад капіталістычнай Амерыкі. Хотя еще некалькі месяцаў назад они их называли ворагамі трудового народа. Таму, калі у нас стаіць пытанне, што нам дадуць дапамогу, на якую мы потым будем біць ворага нашага супольнага, я лічу, тут не варта зараз спускацца до нейкіх ацэнак і суждений. Вот гэта добрый чалавек, мы эту дапамогу берем, а гэты умоўны нам чамусьці не падабаецца, мы дапамогу не берем. Бо падчас вайны гэта, я лічу, нейкае глупства. Калі вы разумелі ад самага пачатку, што добраахвотнікі павінны быць прадстаўленыя ў гэтых палітычных структурах, як вы сказалі, заходзіць мусілі адразу ў гэты аб'яднаны пераходны кабінет, ну не зашлі з розных прычынаў, там не паразумеліся, там не прынялі адпаведнага рашэння, і без вас было нешта там сфармаванае, прызначылі там іншага чалавека на гэтую пасаду, але ну супрацоўнічаць, я так разумею, трэба было. Чаму не склаліся адносіны з сахашчыкам? Ну, там таксама былі і суб'ектыўныя, аб'ектыўныя фактары. Вось, праблема в тым, што зараз багата рэчэй немагчыма гаварыць в эфире. Вось калі скончыцца актыўная фаза вайны, тады можна будзе там высказаться, написать мемуары. Пакуль что, ну так як ёсць, так ёсць. Ну и плюс с сахашчыкам у нас еще была домовленность, что мы устрымліваемся от там супольной некой критики вот в этих эфирах. Я ее прытрымліваюсь. Ну, тут справа не про крытыку, а справа про тое, каб вот, ну, неяк не паўтарылася. А раптам вот вы з нейкіх прычынаў для добраахвотнікаў станеце сахашчыкам 2.0. Не, цалкам верагодна. Я ж сказаў з самого пачатку. Добраахвотнікі гэта вольныя людзі, асабістасці. Мы маюць меркаванне. Гэта, я сейчас могу казаць тут все, што заўгодна. Толькі час пакажа дзеянне. Ці не пакажа. Я ведаю, што у палка, ну, не ва ўсяго палка, безумоўна, але добрыя адносіны былі з Зяноном Станіславовичам. Ён прыязджаў, ён быў і ў Бахмуце, ён і з вами разам там і начаваў, і харчаваўся, і катоў вашых гладзіў. Ці яго, как бы так, раіліся з ім наконт гэтай пасады, якая яго была рэакцыя? Наўпрост не раіліся, але у мяне была сустрэча з Зяноном Станіславовичем, калі мы ехалі праз Варшаву у Вільню. Ось там праговаривали некоторые рэчы, в тым ліку по взаимодзеянню. Ну, гэтыя прапановы застаюцца. Тут уже справа Зянона Станіславовича, як там, ну, ён будзе далей вызначацца. Я вот разумею, что калі там можна у нейкай дзяржаўнай структуры, там ці там, скажем, палітык, які выйграў там выбары сапраўдныя, і вот казаць там, якое будзе ваше першае там рашэнне, які там закон вы там як депутат прымеце ў там у парламенце, можа быть, тут не выпадае, але тым не менш вы ўсё адно будете прымаць нейкія рашэнні. Вот на ваш погляд, самае першае, што мусіць зрабіць прадстаўнік па абароне і нацбяспекі? Вот што будзеце вы найперш, на што звяртаць увагу? Я першае, што зрабіў, агучыў дапамогу для беларускіх добраахвотнікаў в Украіне. Я зрабіў гэта прямо на канферэнцыі ў Вільні. І папрошу яшчэ і вас, паставце, калі ласка, спасылку на нашы рахункі, на нашу афіцыйныя сеткі палкавыя праз сайт kalinovsky.org. Так, безумоўна, я цалкам падтрымліваю. Перш за ўсё трэба падтрымаць нашых хлопцаў, бо, як там кажуць, дроны вочы вайны. Яны неабходныя, гэта расходны матэрыял, яны пастаянна збіваюцца, знішчаюцца, але яны заўсёды патрэбныя. Таму, калі ласка, ёсць такая магчымасць, падтрымайце нашых добраахвотнікаў, вось паўдзельнічайце у гэтым зборы.
Але апроч гэтага збору, які у прынцыпе вы маглі б ініцыянаваць і без вось гэтага заходу на такую вось пасаду, не пасаду, на такую, мовіць, функцыю. Што яшчэ, вот, якія у вас планы? Я агучыў некалькі праектаў, якія уже запущены часткова, якія збіраюцца стартаваць на канферэнцыі. І будзем іх напаўняць зместам, будзем рэалізоўваць. Гэта і па адукацыі праекты, якія зараз в Украіне будуць ісці, і па навучанню беларускіх хлопцаў і дзяўчат, там, напрыклад, на вайсковыя спецыяльнасці, афіцэрскія, в тым ліку. Я размаўляў з прадстаўніком Украіны, сацыёлагам і Дмітрыем Грамаковым, і задаваў яму таксама гэтае пытанне, што Украіна гатовая у гэтым накірунку зрабіць для беларусаў, для беларускіх добраахвотнікаў. І ён кажа, што атрымаць адукацыю цывільную не пытанне, гэта ўжо будзе рабіцца, таму што ўжо аб'яўлены набор на адпаведныя курсы у Днепрапетроўскай, здаецца, політэхніцы. Але вось наконт курсаў вайсковых тут ёсць пытанне. Вот это я цытую, это яго словы. Наколькі верагодна і дзе у такім выпадку магчымы гэтыя курсы вайсковыя? Пытанні ёсць, яны заўсёды будуць. Там у нас пытанні пачынаюцца з таго, што патрэбна вырашыць праблему з дакументамі, чтобы той же добраахвотнік он мог выехаць з Украіны в іншую краіну. Магчыма, это будзе і в Украіне. І я пакуль не магу сказаць, нават сыходзячы яшчэ з мэтаў бяспекі, з кім мы будзем дамаўляцца і дзе менавіта будуць праводзіцца такія курсы. Таму давайте пакуль што без такой канкрэтыкі. Добра, без канкрэтыкі, але якія перспектывы у такіх курсах і атрымання такой адукацыі, я маю на ўвазе беларус, прайшоўшы вось гэтыя курсы, ён можа потым на афіцэрскай пазіцыі быць у палку, там, у ЗСУ, ці гэта такая база для будучага беларускага войска? На сённяшні час по законодаўству Украіны толькі грамадзянін Украіны можа быць афіцэрам украінскай арміі. І у нас там ёсць уже такія прыклады. Тыя курсы, якія будуць скончаны хлопцамі, гэта хутчэй на перспектыву. Гэта калі магчыма зменяцца ўмовы, или магчыма наша баявое падраздзяленне будзе не толькі в Украіне, а яшчэ недзе. І яно для новой армії, для нового беларускага войска трэба, і такія кадры мусяць рыхтавацца. Про падрыхтоўку кадраў ўсё ж таки, это ўжо, конечно, не афіцэрскія курсы, гэта не, бо гэта ўсё ж таки сур'ёзнае такое рашэнне для чалавека, але калі беларусы просто хочуць нейкім чынам падрыхтавацца да таго, што раптам давядзецца зброю браць у рукі. Я маю на ўвазе зараз паспалітае рушэнне, там іншыя вось такія арганізацыі, ініцыятывы, якія былі скіраваныя на ўсё ж таки нейкую такую мабілізацыю і падрыхтоўку, навучанне людзей. Я ведаю, што у вас, прынамсі, былі планы нейкім чынам наладзіць кантакты з гэтымі структурамі. На якім этапе зараз это? Частку хлопцаў я ведаю, і з часткай мы уже сустрэлись і будем сустракацца. Таму праца ідзе. Безумоўна, гэта людзі і структуры, якія мною разглядаюцца в першую чаргу для камунікацый, потому что это, скажем так, мы меркуем про одно і тое, і тут вельмі лёгка знаходзіць агульную мову. Гэта будуць ўсё ж таки такія налажванне кантактаў з асобнымі нейкімі ячэйкамі, як кажуць, ці агулам. Вот ёсць паспалітае рушэнне і праз, умоўна кажучы, кіраўніцтва, праз штаб будзе далейшае налажванне працы. Яно можа быць по-рознаму. Тут галоўнае, каб была канструктыўная праца і супраца. Потому что, я не буду зараз ісці по колу
і там пачынаць з нейкіх агульных слоў, там з нейкай тэорыі, што вот нам трэба для будучай Беларусі. Тут людзі разумеюць вельмі канкрэтныя рэчы. Я ведаю іх запросы, таму што яны давалі гэтыя запросы яшчэ год назад і больш. І мы будзем шукаць вот гэтыя кропкі ўзаемадзеяння праз канкрэтныя рэчы. Я да чаго это подводзіў, бо не сакрэт, што зараз как бы мовіць, узначаліў паспалітае рушэнне Сергей Бульба. Я памятаю, што пэўны час таму былі пэўныя, ну скажем так, праблемы ўзаемадзеяння паміж добраахвотнікамі, паміж палком і Бульбай. Гэта можа нашкодзіць зараз такой супрацы? Нашкодзіць што? Ну вот той так бы шлейф нейкіх прэтэнзій, якія былі там, не ведаю, у палка, у добраахвотнікаў да яго там, ці у яго можа крыўды нейкія. Ну, я лічу, што трэба, па-перша, паразмаўляць з хлопцамі, паразмаўляць з тым бокам, каб высветліць, наогул мы можам нешта разам рабіць в прынцыпе ці не. Калі там няма нічога непераадольнага, я скажу, все, хто настроены на канструктыў, будзем працаваць разам. Спадар Вадзім, не сакрэт, што у аб'яднанага пераходнага кабінета, да і ў прынцыпе у дэмакратычных сілаў і ініцыятыў, ну, досыць абмежаваныя сродкі. І для таго, асабліва вось ваш накірунак, это той накірунак, які вымагае, ну, досыць такое сур'ёзнага фінансавання. Нават калі гаварыць там пра паспалітае рушэнне там і ўсім астатнім, калі браць іх пад сваё крыло, таксама там людзям патрэбная і магчымасць трэніравацца, і нейкая таксама рыштунак і гэтак далей. Я ўжо не кажу пра сур'ёзнае ўзбраенне для добраахвотнікаў. Ёсць якія-небудзь намёткі на тое, дзе можна раздабыць гэтыя грошы? Намёткі ёсць. У нас выехала шматлікая дыаспара, асабліва пасля падзей 2020 года. Мне вот недавно сказали інфармацыю, што адна з буйных беларускіх фірм заданаціла каля 15 мільёнаў даляраў на дапамогу ЗСУ. Ну, это ж уже сур'ёзныя грошы, калі мы гаворым пра такія рэчы. Таму перспектывы ёсць, я думаю, калі мы пакажам беларусам шлях, калі мы пакажам там дарожную мапу, і яна будзе зацверджана, то мы знойдзем рэсурсы нават уласныя. То есть ўсё залежыць ад таго, каб сапраўды нейкія пераканаўчыя такія план дзеянняў скласці, яго прэзентаваць і пераканаць людзей, што гэта сапраўды рэальна, пад гэтаму лепш, ну, варта падпісацца і пералічыць на гэта грошы, і гэта можа дапамагчы вырашыць сітуацыю. Так, калі мы гаворым просто як добраахвотнікі, як фактор, як такі сілавы фактор, мы гаворым не абавязкова, што у нас будзе вот выключна там сілавы нейкі сцэнарый в Беларусі. Але то, што добраахвотнікі будуць мець уплыў на любы сцэнарый, які толькі будзе адбывацца в Беларусі, гэта дакладна. Вадим, вы ўсё ж таки чалавек не новы ў палітыцы, у гэтым вот ввогуле дэмакратычным нацыянальным руху. Вы ведаеце, што заходнія партнёры, назовём гэта так, вельмі падазрона глядзяць на ўсе ініцыятывы мілітарныя. Асабліва, чаму ж вот вы зараз і збор аб'яўляеце на дроны, якія ў прынцыпе цывільныя, і іх там можа быць, там потым можна троху нешта там перарабіць, падрабіць, і можна на фронте выкарыстоўваць. Таму што яны супраць таго, каб набываліся нават грошы іх заходнія, нешта такое вось летальнае, зброя ці яшчэ што-небудзь. Гэта вас моцна абмяжоўвае. Вы гатовы да таго, каб вот ўсё ж таки змагацца за перагляд пазіцый захаду па гэтых пытаннях? Ну вот паглядзіце, як пачыналась дапамога ўкраіне. Спачатку былі вот часы АТО, калі просто там перадавались нейкія шпітальнае абсталяванне. Там, я памятаю першыя хамеры, якія зашлі на ЗСУ. Это было не бронёваныя бензінавыя машыны.
якія, ну скажем так, яны ўжо састарэлі вельмі даўно, стаялі там недзе в Штатах на этих адстойніках. І глядзіце сёння, давайте паглядзім на карціну сённяшняга дня. F-16 прыйшлі. Ну там, не ведаю, 3 года назад хтосьці мог казаць, што ў Украіне пачнуць перадаваць десяткамі летакі боевые, сучасныя. Все это степ-бай-степ рухается. Я думаю, что як калісьці у нас были мары, что мы выбудуем подразделение боевое в Украине, и нам со всех боков закидывали, коли мы еще вели соцсетки тактичной группы «Беларусь», что гэта не будзе, вы там летуценнікі. Ну, зараз гэта рэчаіснасць. Таму все, история робится на наших вачах, и историю рухаем мы. Ну, одна справа, калі за зброяй звяртаецца там лідар ці палітык ваюючай краіны, дзяржаўны дзеяч, і другая справа, калі вот вы, ну, в прынцыпе, заходнікі скажуць, ну, мы тут готовыя падтрымаць нейкія там гуманістычныя праекты, там нават на палітыку, оказывается, не даюць грошы на дзейнасць палітычных нейкіх структур, там нейкія там НДА, там яшчэ што-небудзь. Ну што вы, хто вы? Вот каб мы вот вам даваць грошы на набыццё, я не ведаю, нават такой-нибудь, умоўна кажучы, аўтаматаў. Ну, наконт того, даваць грошы нам, то мы зараз, калі говорим про боевое подразделение, оно знаходится в Украине. На ЗСУ ідзе дапамога, в тым ліку і на наших хлопцаў, тут нема праблем. Зразумела, што ну, умоўнаму беларускаму стрелковому клубу в Европе ніхто не будзе даваць ніякую боевую зброю, потому что ну, гэта ж супярэчыць мясцоваму заканадаўству. Але ёсць шматлікія там абсолютно легальныя шляхі, якім чынам можна атрымліваць баявы досвед. На это таксама трэба ресурсы. Ну, я скажу так, не баявы досвед, а вайсковы досвед. Все ж таки баявы досвед, ён атрымліваецца менавіта на вайне. Вось. І гэтыя ресурсы можна знайсці і легальна, некім чынам, не парушаючы законодаўства, як скажем, моцна не напружваючы наших суседзяў, рабіць сваю справу. Я просто прыгадываю нашу размову яшчэ год таму с Дмітрием Грамаковым, і калі мы з ім абмяркоўвалі, вот я пытаўся яго, ну чаму вот не зладзіць сустрэчу Ціхановскай з Зеленскім? І ён кажа, ну а што вот яму сустракацца? Вот калі б яна прыехала і прыгнала Хаймер, там типа так, ці там што-нибудь вот такое вот узбраенне добрае, там Абрамсом, там штуки 3. От, это было б, да. Я себе уявляю, а у вас есть, вот я себе уявляю, Ковальчук приходит и привозит такой, ну, конечно, не F-16, но что-нибудь такое сур'ёзнае. Наколькі это магчыма? І якім чынам такое магчыма было? Ну, вынікі таго, што я вёў перамовы яшчэ раней, калі в полку займал посаду по вайскова-цывільных камунікацыях, на полк зашло там десятки автомобилей, в тым ліку новыя. Там зашла іншая дапамога. Там, напрыклад, зашлі вельмі добрыя рацыі, которыми зараз наши хлопцы карыстаюцца. І я думаю, што гэта все магчыма. Тут пытанне в тым, што, ну, умоўна кажучы, там беларуская дыаспора собрала пэўную сумму грошей. Да? Ну, вы ж не можете пойти и купить там, танк чи Хаймерс. Ну, это ж зразумела. На чорным рынку. На чорным рынку. Ну, да. Ну, конечно, да, складана, але вот было б цікава. Вадим, я яшчэ хацеў бы тэму абмеркаваць, ну, просто ваше бачанне ўжо, паколькі чалавек, які звязаны з гэтым, зараз шмат абмяркоўваюць паход, ну, тое, што адбываецца ў Курскай вобласці. І ўзнікае пытанне, ну, вот, беларусы ж ёсць, а што яны? Не маглі бы вось таксама там што-нибудь зайсці і нейкі плацдарм там стварыць. Наколькі это вось на ваш погляд чалавека, які ўсё ж таки мае вайсковы досвед, рэальна ў сённяшніх умовах? Так, вы канкрэтызіруеце, калі ласка, пытанне. Рэальна што? Рэальна, вот каб беларусы сказалі, ну, раз РДК можна, чаму нам нельга зайсці ў Беларусь? Ну, беларусы — это ж частка ЗСУ. Павінна быць рашэнне камандавання ЗСУ.
Мы ж там не банда бацькі Махна. Что беларусы говорят рознае, я вам скажу, и не такое говорят. Ну, мы ж, калі мы в вайсковай структуры, мы ж падпарадковваемся ў вайсковай дысцыпліне, іерархіі. Тут же ж пытанне такое. Мы патрыоты Беларусі, і все наши хлопцы і дзяўчаты хочуць як мага хутчэй апынуцца в Беларусі. Але мы живем не в вакууме, мы не живем на глобусе Беларусі. Як бы нам не хацелось, мы залежым ад розных абставін. І мы робім то, што зараз магчыма рабіць. Я еще раз нагадаю, што калісьці мы марылі, што ў нас можа быць нацыянальнае падраздзяленне. Зараз гэта ўжо рэчаіснасць. Таму рухаемся маленькімі крокамі наперад. Вадим, а рэчаіснасць на сёння сапраўды як выглядае з улікам таго, што ёсць не толькі полк Каліноўска, ёсць там шэраг там іншых добраахвотнікаў, падраздзелаў і гэтак далей, што ёсць ужо і грамадскі рух каліноўцы, які аб'ядноўвае як і ветэранаў, так і добраахвотнікаў і іншых людзей. Ёсць вось Вадим Кабанчук, прадстаўнік кабінета. Гэта ўжо выглядае, ну, калі не на беларускае войска, то як прынамсі на нейкае стварэнне нацыянальна-вызвольнага руху, не? А нацыянальны вызвольны рух гэта ж, напэўна, канстатацыя факта. Это тое ўжо, што по факту ёсць. Таму што можна прынимаць розныя декларацыі і казаць, вот, мы абвяшчаем нацыянальны вызвольны рух. Але по факту это так можа застацца на паперы. Калі вы лічыце, што нацыянальны вызвольны рух ён ёсць і дзейнічае, напэўна, так оно і ёсць. Ну а як вы лічыце? Вот як вам бачыцца, вот, што вот, я пералічыў усе гэтыя структуры, вот, як яны выглядаюць на ваш погляд? Я разумею, што это вы такія паралелі праводзіце, як там існавалі ўрады выгнанні са сваімі арміямі, якія вызнавалі з іншым светам. Ну тут у нас еще пакуль што все наперадзе. Я думаю, вот и моя в тым ліку праца заключается в тым, каб все ж таки подвысить суб'ектнасць беларускай апозіцыі і наших цэнтраў, якія являются рэпрэзентантамі беларускага народа, апозіцыі за мяжой. Подвысіць суб'ектнасць. А як вы ўвогуле ацэньваеце, шмат зараз крытыкі ідзе ў бок і офіса Ціханаўскай, аб'яднанага пераходнага кабінета. Я ўжо не кажу нават пра каардынацыйную раду, што, маўляў, яны себе дыскрэдытавалі, яны нічога не могуць зрабіць, яны как бы без функцыянала фактычна усе. Вот як вам бачыцца гэта АПК вот возьмем, не будзем ужо браць астатніх? Крытыка нормальная, здоровая, конструктивная, это нормальная рэч, и она мусіць быць. Нават там на конференции там же гучали розныя меркаванні, там нехта там кажа, давайте там режим умоўна вызнаваць там по факту, каб выпустили палітвязняў, у некаторых іншае меркаванне. Гэта нормальный процесс в этой демократычным такой асяродку. Але тут, чтобы, як кажуць, с водою дзіця не страціць. Бо можна дакритиковаться до того, что будем сидеть все у разбитого корыта, один одного поливать лайном и, ну, потом думать, а что-то у нас ничего не атрымліваецца. По колу ходим уже там 30 годов. И руху наперад нема. Таму вот до всех критиков, калі ласка, калі вы критикуете, ну, так покажите уласним досвідом, возьмите ініцыятиву, адказнасць, покажите уласним досвідом, як трэба врэшце-рэшт зрабіць. Ці зрабіце. Это у нас и тычыцца и вот этой вайсковой, каля вайсковой среды. У нас же, в принципе, то самое. Это срез беларускага грамадства. Вот сбоку давать парады и критиковать. Там охочих багато. Калі ставится конкретное пытанне, так зрабі. Ну, возьми адказнасць, зрабі. Нешта вот працаваць адразу неяк знікаюць сразу людзі і крытыкі. Агульнае такое пытанне, я так разумею, я не ведаю, правда, вы да гэтай канферэнцыі, да гэтай сустрэчы з Ціханаўскай асабіста сустракаліся, размаўлялі, былі у вас, то есть вот уражанне ваше, яно ўжо раней было складзена, ці вот зараз вот склаліся, як вы успрынялі яе як чалавека, як палітыка, як лідара?
Та у меня нормальне ўспрыняццё. Ну, мы бачились коротко со Светланай, калі мы в Вільню заезжали, ну, это где-то полгода назад было. Там потым онлайн размаўлялі. Вось. Нормальный чалавек, які звычайны чалавек, які потрапіў в незвычайныя абставіны, скажем так. І наколькі я ведаю, Светлана, она ж заўсёды пазіцыянавала сябе, што яе місія это зрабіць умоўны этот переход ад диктатуры до дэмакратыі. То есть зрабіць так, каб вось яна, як не ведаю там, чалавек, за которого аддалі беларусы свае галасы в 2020 годзе, гарантаваў умовы вот гэтага переходного перыяду. А гэта значыць правядзенне вольных выбараў. Куды будуць эти выборы? Спачатку парламент, ці прэзідэнцкія, а можа яны будуць адначасовымі. Ну, тут уже гэта іншая размова, это размова тычна стратегіі. Але я ад Ціхановскай ніколі не чуў, што вот она пасля падзей 2020 года заявляла: все, я маю прэзідэнцкія амбіцыі, там, все, я там буду незменны лідер, вот як ее зараз спрабуюць выстаўляць. Ну, это ж, в принципе, перекручивание. Для чего это рабіць? Ну, у прынцыпе, как бы і прапісана гэта у протаколе такое, што вот пакуль не будуць праведзеныя выбары. І да, тут можна спрачацца, якія выбары будуць раней ці пазней, але ж тут самае галоўнае пытанне, калі яны будуць, і атрымліваецца, што а можа яны будуць праз там 10 гадоў. Усе гэтыя 10 гадоў, как бы, ну вот все, у нас как бы ёсць лідар нязменны. Можа быць, але нам зараз выгодна беларусам, как беларуская повестка гучала ў свеце. Ну, я лічу, что тут больше плюсов. Потому что, ну, на сегодняшний час склалось так, что Светлану приймают на высоком уровне. Вот для меня там, например, показник, что она сустракала с кіраўніком НАТО. Это структура, якая, ну, наўпрост дапамагае Украине зараз в войне. И она важная в тым ліку для нас, для беларусаў. Ну, умоўно, давайте уявім. Ну, не будзе у нас гэтых контактаў і такого ўзроўня сустрэч. Гэта нам в плюс ці ў мінус? Беларусам. Бо зараз свету есть чем заняться. И это белорусские проблемы там, в параўнанні с Украиной, где гинут десятки тысяч людей. Яны ж, ну, погодитесь, могут отвести там на какой-нибудь там 20-й план. Вот менавіта утрымліваецца им трымаць повестку беларускую, и добра. Давайте неяк узмацняць гэта, а не... Ну, критика, еще раз повторюсь, это добрая рэч до пэўных межаў. Ну, вот тут прапанова прогучала сёння, што ўвогуле как бы яна павінна нейкім чынам пацвердзіць свой мандат у 25-м годзе, а то, маўляў, все ўжо в 25-м годзе все закончылася і как бы без пацверджання любым чынам, невядома якім, але любым, вот, ну как-то вот недобра атрымліваецца. Як вы лічыце, варта? Зразумела, што пацвердзіць там свой мандат, сваю легітимнасць, это заўсёды добра. Калі будуць такія механізмы, гэта варта зрабіць. І 25 год, гэта год там нейкі такі, скажем так, дестабілізуючы для диктатуры. Потому что у диктатора заўсёды праблемы, яму нейкім чынам трэба пралангировать свои паўнамоцтвы. При Союзе нават праводзілі выборы без выбораў, ну і Лукашенко гэтым займаецца по старой партійнай традыцыі. Таму а для нас гэта заўсёды акно магчымасцяў. Ну як мы гэтым скарыстаемся, тут трэба уже сидзець разбірацца. Ёсць стратэгічныя рэчы, ёсць тактычныя, трэба быць да гэтага гатовы. Ну, пакуль што на сённяшні час я не бачыў там уцямнай стратэгіі на 25 год. І врэшты-рэшт трэба прыняць, у нас, в прынцыпе, каля года еще ёсць, каб падрыхтавацца. У нас заўсёды ж памылкі адбываюцца в тым, што вот мы вот этими электоральными цикламі живем, там, 5-гадовымі, да, і у нас звычайна людзі сядзяць в тюрмах, і працу над памылкамі мы не зрабілі там ні з 2001, ні з 2006, ні з 2010 года. Потому что люди в тюрмах, мы не можем их критиковать, мы не можем им зрабіць еще горш. И гэта в пэўным сэнсе нас
стрымлівае, каб мы самі зразумелі, што в наших сілах, што мы можам зрабіць. Давайте там ад чагосьці адпіхнемся. Я заўсёды, калі вот эти былі у нас так званыя выборы без выбораў, для мяне галоўнае было, чтобы беларуская апозіцыя не кансалідавана на них дзейнічала. Ось я і зараз бачу свою ролю в гэтым. Потому что, ну, тут можно долго меряться там некими там причиндалами и казать, я в белом фраке, все остатняя агентура. Добро, давайте. А что далее? Мне ведаеце, вот я слухаю вас і бачу, што вы шчыра хочаце зрабіць як мага лепш. І з гэтай нагоды у мяне перад вачыма Роза Турарбекова, якая таксама ішла ў каардынацыйную раду вось з такой шчырасцю зрабіць як мага лепш. Доўга не вытрымала, сышла. Не баіцеся паўтарэння такого ж самага? Я не зусім зразумеў, чаму Роза Турарбекова, у меня просто апошнімі днямі не было часу сачыць за падзеямі. Я да яе добра ставлюсь, паважаны, разумны чалавек. Так, ну, все могуць, мы ж все люди, все могуць зрабіць нейкія памылкі. Там, скажу, я зараз могу казаць все, што заўгодна. Это толькі час пакажа, ці атрымаецца нешта рэалізаваць. Я до того, что, может быть, вы апынецеся ў таких умовах і не толькі матэрыяльных, але вот маральных, что, ну, вам будет цяжка знаходіцца на гэтым пасту не толькі з-за того, что там нейкія там булінг, тролінг будзе з боку нават сасяродку дэмсілаў, не толькі з боку прапаганды, але і вот з калегаў там по кабінету неяк такое не будзе няўтульна, і вы там паходзіце, раз тыкнуўся, не зразумелі, два тыкнуўся, не прынялі, тры тыкнуўся, не атрымалася. Нарэшце плюнуў і сказаў, да сколько можна? Ці ўсё ж ёсць упэўненасць і моц, што сваё праб'ю? У мяне ёсць каманда. И я зашел, еще раз скажу, я командный человек. И я усведомляю, что трэба рабіць. Атрымаецца ці не, уже час покажа. Ну, можа, не хотел я этот прыклад прыводзіць, так, каб нікога не пакрыўдзіць. Беларусы, давайте узгадаем, хто вадзіў натоўпы по Менску, и не только по Менску, в якости оперативного штаба. Кто задавал повестку, и потом люди ходили. Ну, вот я уже опускаю, для чего они ходили так. Задавал фактично редакция Нехты. Нехта, это там по-розному может ставиться, вельми молодые люди. То есть белорусы, давайте так, ну, подумаем. Мы, коли будем вот в этих историях там суцэльной критики, там поливанием лайном один одного, то есть мы знову придем до того, что там в умовном неком 25-м чи в 30-м году з'явятся какие-то хлопцы там, ну, там по 20 годов и нечто будут знову там координовать про социальные сети. Ці мы врешті-решт займемся нормальной працей, зробимо працу над помилками, примем стратегічныя рашэнні, тактычныя і будем их реализовывать. Калі можна, конечно, калі гэта адкрытая інфармацыя, вы просто некалькі разоў сказалі, я камандны чалавек, я іду з камандай. А хто гэта? Гэта людзі, з которыми, скажем так, я разам пройшоў пэўнае выпрабаванне на працягу уже шматлікіх гадоў. Некаторых людзей стали моими сабрамі, побратимами вот, падчас апошніх падзей, некаторых я ведаю уже там десяткі гадоў. Ну, зараз я не могу их агучивать. Придя час, некоторые из их, ну, скажем, они будут в публичном поле працаваць разом со мной. Угу. Ну, выдатна, калі свае люди, это там и ўжо команда ёсць, это заўсёды. Яны ваши аднадумцы по ўсіх пытаннях и по палітычных у тым ліку. Ну, не так, чтобы уже по всех, потому что, ну, это некая там чучхе уже отрымливается. Ну, давайте без этих культов особы обыдемся. Ну так, добра. На завершэнне. Вадим, я ведаю, что вы вяртаецеся ва Украіну. То есть, ну, с одного боку, вы уже стали фактично политиком, ну, то есть вошли ў палітычную вот гэтую дзейнасць, і здавалася б, ну, как бы кабінет практычна, ну,
у Варшаве, ну і часткова ў Вільні. Ну, пераважная большасць у Варшаве. І з Варшавы, калі ўжо займацца такой палітычнай арганізацыйнай дзейнасцю, супраца з замежнымі заходнімі партнёрамі, з Варшавы прасцей. У Кіеў едзеце часова, ці гэта прынцыповая пазіцыя, што вось на вашай такой пазіцыі, як прадстаўніка па абароне і нацбяспецы, чалавек мусіць быць там? Я лічу Украину одной из самых галоўных краін для реализации стратегии по аднаўленню суверэнітэту Беларусі. Безумоўна, наши суседзі і Польша, і Літва, і іншыя, яны з'яўляюцца таксама на сённяшні час нашими стратэгічнымі хаўруснікамі, партнёрамі. В рэгіёне гарыць хата ў суседа, зараз памагаць трэба тушыць яму пажар. Таму я бачу сваё место пакуль што в Украіне. Калі функцыянальна будзе трэба, я магу быць в любым месцы, дзе будзе патрабаваць сітуацыя. Ну што ж, у мяне пакуль што пытанні ўсе. Можа, самі хацелі б што-небудзь сказаць, звярнуцца, я не ведаю, да беларусаў, да добраахвотнікаў, да палітыкаў, да заходніх палітыкаў. Ну, я еще раз хочу нагадать, что праз наш официальный сайт kalinovsky.org можно выйти на наши новые полковые социальные сетки, и там есть сбор на дроны, які вельмі зараз неабходны хлопцам. Калі ласка, дапамажыце. Полк Калиновского — это и есть наш беларускі вайскова-грамадскі проект. Разом до перамоги. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Далучаюся да закліку данаціць на дроны. Гэта сапраўды вельмі важная справа. Таксама подписывайтеся на сацыяльныя сеткі полка Калиновска, на новыя сацыяльныя сеткі. Спасылачка будзе тут у нас у опісанні. Ну і безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио. Расширвайте наши размовы, ставьте свои подобаечки, пишите комментары, а мы будем трымаць вас у курсе того, что адбываецца і ў полку, і ў дзейнасці новага прадстаўніка по нацыянальнай абароне, по абароне і нацыянальнай бяспецы Аб'яднанага пераходнага кабінета. Дякую вялікі, спадар Вадзім. Дякую вам.